Чацвёртая кніга цароў, раздзел 18. На 3-й год Осіі, сына Элы, цара Ізраэля, Эзекія, сын Ахаза, стаў царом Юдэі. Меў ён 25 гадоў, калі стаў царом, і цараваў 29 гадоў у Єрусаліме. Яго маці называлася Абі, дачка Захарыі. І рабіў ён усё, што добрым было ў вачах Господа, паводле ўсяго, што рабіў бацька яго Давід. Ён знішчыў узгоркі і разбіў слуп і ідалаў, і паламаў меднага змея, якога зрабіў Майсей, бо аж да гэтага часу сыны Ізраэля кадзілі яму ахвяры і называлі яго Нагестан. І ўсклаў ён надзею на Господа Бога Ізраэля. Падобнага да яго не было між усіх цароў Юдэі, як пасля яго, так і перад ім. І моцна трымаўся ён Господа, і не адступаўся ад слядоў яго, і спаўняў прыказанні яго, якія загадаў Господ Майсею. Таму Господ быў з ім, і ва ўсім, што ён рабіў, меў поспех. Узбунтаваўся ён таксама супраць цара асірыйцаў і не служыў яму. Ён пабіў філістынцаў аж да Газы і яе межаў, ад вартавой вежы аж да ўмацаванага горада. На 4-й год цара Эзекіі, які быў 7-м годам Осіі, сына Элы, цара Ізраэля, выйшаў Салманасар, цар асірыйцаў, супраць Самарыі і абклаў яе, і здабыў ён яе. Па 3 гадах, на 6-й год Эзекіі, гэта значыць на 9-й год Осіі цара Ізраэля, была здабыта Самарыя. І цар асірыйцаў перасяліў Ізраэль у Асур, і пасяліў іх у Гале і ў Габоры, каля ракі Газан і ў гарадах Мідзян. Бо не слухалі яны голасу Господа Бога свайго, але парушылі запавет яго. Усяго, што загадаў Майсей, паслугач Господаў, не паслухалі і не споўнілі. На 14-й год царавання Эзекіі напаў Санхерыб, цар асірыйцаў, на ўсе ўмацаваныя гарады Юдэі і захапіў іх. Тады Эзекія, цар Юдэі, паслаў пасланцоў да цара асірыйцаў у Лахіс, кажучы: «Зграшыў я, адыдзі ад мяне, і ўсё, што накладзеш на мяне, панясу». Тады цар асірыйцаў наклаў на Эзекію, цара Юдэі, даніну ў 300 талентаў срэбра і 30 талентаў золата. І аддаў Эзекія ўсё срэбра, якое было знойдзена ў доме Господа і ў скарбніцах цара. У той час Эзекія разбіў падвойныя дзверы святыні Господа і вушакі, якія пазалаціў ён сам, і аддаў золата цару асірыйцаў. А цар асірыйцаў паслаў з Лахіса кіраўніка войска і галоўнага еўнуха і Рапсана да цара Эзекіі ў Єрусалім з вялікім войскам. Яны пайшлі і прыбылі ў Єрусалім і сталі каля канала верхняй крыніцы, што на дарозе поля Валюшніка, і паклікалі яны цара. А выйшлі да яго Эліякім, сын Хелькіі, загадчык дому, і Собна, пісар, і Йоах, сын Асафа, дзееапісальнік. І сказаў да іх Рапсак: «Скажыце Эзекіі, гэта кажа вялікі цар, цар асірыйцаў. Што гэта за надзея, на якую ты спадзяешся? Ты выказаў пустыя словы. Для вайны патрэбны рада і сіла. На каго ты спадзяешся, што адважыўся супраць мяне бунтавацца? Ці ты спадзяешся на Егіпет, на гэты надламаны кійстры снёгу, які, калі чалавек абапрэцца на яго, уваходзіць у яго далонь, расшчэплены і прабівае яе? Такі фараон цар егіпецкі для ўсіх, хто на яго спадзяецца. А можа, скажаце мне, на Господа Бога нашага спадзяёмся? Ці ж ён не той, якога ўзгоркі і ахвярнікі знішчыў Эзекія, загадваючы Юдзе і Єрусаліму: «Перад гэтым ахвярнікам у Єрусаліме будзеце пакланяцца Господу. Дык цяпер пайдзі ў заклад з гаспадаром маім, царом асірыйцаў. Я дам табе 2000 коней, і паглядзі, ці зможаш дастаць сабе вершнікаў для іх. І якім чынам зможаш ты выгнаць аднаго намесніка з найменшых паслугачоў гаспадара майго?
Ці ты надзею маеш на Егіпет дзеля калясніц і коннікаў? Няўжо без волі Господа прыйшоў я ў гэтае месца, каб яго спустошыць? Господ сказаў мне: ідзі ў зямлю гэтую і спустош яе. І сказалі Эліякім, сын Хелькіі, і Собна, і Йоах Рапсаку: гавары просім да паслугачоў тваіх па-арамейску, бо мы разумеем гэтую мову, і не гавары да нас па-гебрайску, каб чуў народ, які на муры. І адказаў ім Рапсак: ці ж да гаспадара твайго і да цябе паслаў мяне гаспадар мой, каб казаў я гэтыя словы, і не да людзей, якія сядзяць на муры, каб есці кал свой і піць мачу сваю з вамі? Такім чынам стаў Рапсак і закрычаў моцным голасам па-гебрайску, кажучы: слухайце словы вялікага цара, цара асірыйцаў. Гэта кажа цар: хай вас не падманвае Эзекія, бо не зможа ён выратаваць вас з рукі маёй. І хай не падманвае ён вас надзеяй на Господа, кажучы: выратуе і пазбавіць нас Господ, і не дасць гэтага горада ў рукі цара асірыйцаў. Не слухайце Эзекіі. Бо кажа цар асірыйцаў: прымірыцеся са мною і выходзьце да мяне, і кожны будзе есці з вінаградніку свайго і з фігавага дрэва свайго, і будзеце піць ваду з крыніц вашых, пакуль я не прыйду і не перасялю вас у зямлю, падобную да вашай зямлі, у зямлю ураджайную і багатую віном, зямлю хлеба і вінаграду, зямлю аліўкавага алею і мёду. І вы будзеце жыць і не будзеце паміраць. Не слухайце Эзекіі, які вас падманвае, кажучы: Господ вызваліць нас. Ці ўратавалі багі народаў, кожны сваю зямлю, ад рукі цара асірыйцаў? Дзе багі Эмата і Арпада? Дзе багі Сапарваіма, Аны і Авы? Ці вызвалілі яны Самарыю з рукі маёй? Хто з усіх багоў земляў гэтых уратаваў зямлю сваю ад рукі маёй, каб мог Господ пазбавіць ад рукі маёй Єрусалім? А народ маўчаў і не адказваў яму ані слова, бо такі атрымалі яны загад цара, каб не адказваць яму. І прыйшлі Эліякім, сын Хелькіі, загадчык палаца, і Собна, пісар, і Йоах, сын Асафа, дзеяапісальнік, да Эзекіі ў раздзёртых шатах, і перадалі яму словы Рапсака.